І пачынаем з самай гарачай тэмы. Да адкрыцця пераходаў на беларуска-польскай мяжы, у тым ліку для пасажырскага транспарту, застаюцца лічаныя гадзіны. Пасля польска-кітайскіх і кітайска-беларускіх перамоваў афіцыйная Варшава паведаміла пра аднаўленне працы пераходаў на мяжы з нашай дзяржавай. Тэму працягне Валера Руселік. Ужо сёння ўначы нашыя заходнія суседзі адкрываюць мяжу. Афіцыйнае пацверджанне гэткіх намераў атрымаў памежны камітэт Беларусі. В Госпогранкомитет поступило официальное уведомление пограничной стражи Республики Польша об открытии с часа ночи 25 сентября по белорусскому времени закрытых почти 2 недели назад пунктов пропуска на белорусско-польской границе. Это автодорожные Брест-Тиресполь и Козловичи-Кукурыки, а также 4 железнодорожных пункта пропуска: Гродно, Кузница, Белостокская, Берестовица, Зубки, Белостокские, Свислочь, Семеновка и Брест-Тиресполь. З 6 пераходаў, якія вось-вось будуць адкрытыя, толькі адзін для легкавікоў і пасажырскіх аўтобусаў. Вольнае перамяшчэнне беларусаў праз мяжу мае жыццёвае значэнне, бо гэта магчымасць абдымаць блізкіх, вучыцца працаваць, бачыць свабодную Еўропу на ўласныя вочы. Рэжым мусіць спыніць міграцыйныя атакі і рэпрэсіі, вызваліць і рэабілітаваць палітвязняў. Беларускае неба мусіць быць сапраўды мірным, без баявых дронаў. Аднак пра што менавіта дамовіліся Варшава і Менск, і ці дамовіліся пра нешта наагул, на гэты момант невядома. Як патлумачыў напярэдадні рашэнне адкрыць мяжу польскі прэм'ер-міністр Дональд Туск, заканчэнне беларуска-расійскіх вучэнняў Захад-2025 зніжае ўзровень пагрозы. Польша зараз зрабіла нейкі крок насустрач і, пэўна, згодна з непублічнымі дамоўленасцямі, дасягнутымі праз Кітай, далей Лукашенко зробіць таксама крокі насустрач. Гэта і відавочна вызваленне вязняў патрэбнае, пачобут, польскі манах, якога за шпіёна выдаюць, зрэшты, не толькі яны. І, канешне, так, спыненне міграцыйнага штучнага крызісу на мяжы, які, дарэчы, ўжо спыняецца на літоўскай мяжы, таксама вось там 0 атакаў было недавно зафіксавана, гэта таксама каларытна. Але тут, канешне, пытанне, ці ёсць такія дамоўленасці, у чым яны палягаюць і ці выканае іх Лукашенко. Тым часам улады Польшчы папярэдзілі, што ў выпадку, калі напружанасць у рэгіёне зноўку падвысіцца, яны не будуць вагацца ці выкарыстаць яшчэ раз свой памежны козыр. Валер Руселік, Белсат. Аўтобусныя пасажырскія зносіны паміж Беларусію і Польшчай адновяцца сёння апоўначы. Як будуць выглядаць рэйсы пасля амаль 2-тыднёвага перапынку? Чакаць зменаў ці ўсё застанецца па-старому? Падрабязней Аліна Скрабунова. Першыя пасажырскія аўтобусы праедуць беларуска-польскую мяжу ўжо сёння ўначы. Сваімі ўражаннямі ад адкрыцця мяжы пасажыры дзяліліся ў адмысловых тэлеграм-чатах. Адкрыюць, буду святкаваць тыдзень. Спадзяюся, што адкрыюць Кузніцу, там і праходнасць большая. Літва і Латвія ўздыхнуць з палёгкай. Добра было паведаць, колькі машынаў збярэцца ў чаргу. Для пасажырскіх зносінаў вярнулі толькі адзін пераход – Брест-Тиресполь, як і было да закрыцця польскай мяжы. А чэргі на ім і сапраўды сабраліся яшчэ да фармальнага адкрыцця. Як сведчыць сайт Белмыт-сервісу, станам на 16:00 у жывой чарзе ў зоне чакання былі 3147 легкавікоў і 42 аўтобусы. Большасць аўтобусных перавознікаў на гэты момант аднавіла наўпроставыя рэйсы з Менску, Берасці і Горадні ў Варшаву і іншыя польскія гарады. Прычым у дзень яшчэ можна было знайсці квіткі нават на сёння. Сярэдні кошт на квіток Менск-Варшава вагаецца ў межах 150 рублёў, але бывае і 400-500 рублёў за праезд у адзін бок. З фірмаў-перавознікаў мы змаглі дазваніцца на гарачы нумар Эколайнзу. На данный момент билеты покупаются, но у нас еще открыты только один рейс в Варшаву и один рейс из Варшавы. Не все, как раньше были. В дальнейшем еще будут добавляться, но пока еще билеты есть. На данный момент 385 рублей стоит билет. Половина автобусов точно еще свободны на ближайшие дни, которые смотреть. Беларускія мытнікі абяцалі пачаць афармленне аўтатранспарту на мяжы ў Берасці яшчэ да адкрыцця пераходу ў Тиресполі. То бок першыя пасажыры пераедуць беларускую мяжу да поўначы. Аліна Скрабунова, Белсат. Вяду перамовы пра вызваленне пачобута як з беларускімі, так і з польскім бокам. Кіраўніца Саюзу палякаў у Беларусі Анжэліка Борыс распавяла польскаму выданню «Жэчпасполіта» падрабязнасці пра сустрэчу са зняволеным журналістам Анджэем Пачобутам у Новаполацкай калоніі.
Паводле Борис, Анджэй цяпер важыць 73 кілаграмы. І гэта пры тым, што ён набраў вагу, знаходзячыся ў шпіталі. Адчувае ён сябе псіхалагічна добра, атрымлівае неабходныя лекі. Падчас размовы, якая працягвалася больш за 1,5 гадзіны, Пачобут цікавіўся сям'ёй, сябрамі і дзейнасцю Саюзу палякаў. Журналіст перадаў, што давярае сваё жыццё Богу і просіць сям'ю не хвалявацца. Борис кажа, што звярнулася з просьбай аб вызваленні палітвязня Анджэя Пачобута да Лукашэнкі. Удзельнічае ў Генеральнай асамблеі ААН і дэлегацыя беларускіх дэмакратычных сілаў на чале са Святланай Ціханаўскай. Старшыня аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі у кулуарах ААН спаткалася з Дональдам Трампам і падзякавала яму за вызваленне палітвязняў. У перапынках паміж паседжаннямі сесіі Святлана Ціханаўская правяла 1,5 дзясятка запланаваных сустрэчаў, у тым ліку з прэзідэнтамі Чэхіі, Фінляндыі, Аўстрыі, Партугаліі, з вярхоўнай прадстаўніцай Еўразвязу ў справе замежнай палітыкі і бяспекі Каі Калас. Кароткая сустрэча адбылася з адмысловым пасланнікам прэзідэнта ЗША Кітам Келагам. Пра што вялася размова, не паведамляецца. Лідарка аб'яднанага пераходнага кабінету абмеркавала з міністрам замежных справаў Польшчы Радославам Сікорскім адкрыццё польска-беларускай мяжы, ролю пры гэтым Кітаю, лёс Анджэя Пачобута, а таксама наступныя крокі ў вызваленні палітвязняў. Удзельнічае ў асамблеі і дэлегацыя афіцыйнага Менску. Міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў сустрэўся з калегамі з шэрагу краінаў Азіі і Афрыкі, а таксама ўзяў удзел у арганізаваным Кітаем мерапрыемстве ў справе ініцыятывы глобальнага развіцця. Група экспертаў ААН асудзіла спробу вывазу з Беларусі Міколы Статкевіча, а таксама адсутнасць інфармацыі пра беларускага палітвязня. На іхную думку, ёсць сур'ёзная падстава меркаваць, што Статкевіч быў ахвярою гвалтоўнага знікнення і адвольнага затрымання. Эксперты патрабуюць ад афіцыйнага Менску паведаміць, дзе цяпер палітык і ў якім стане. 17 верасня Лукашенко пракаментаваў адмову Статкевіча пакінуць Беларусь пасля вызвалення, але наўпрост, дзе знаходзіцца палітвязін, не паведаміў. А толькі намякнуў, што Статкевіча зноў, цытата, забралі. Між тым, у глыбоцкай калоніі, куды меркавана маглі вярнуць апазіцыянера, ягонай прысутнасці афіцыйна не пацвярджаюць. 69-гадовага палітыка 11 верасня вызвалілі праз памілаванне, аднак замест свабоды яго разам з іншымі зняволенымі вывезлі да літоўскай мяжы. Статкевіч адзіны адмовіўся ад выгнання і вярнуўся на тэрыторыю Беларусі. У таксоўца Уладзіміра Надзейкі, якога затрымалі ў Беластоку польскія спецслужбы па падазрэнню ў шпіянажы, знайшлі спіс беларусаў, якія маюць прытулак у гэтай краіне. Паводле звестак радыё РМФ-24, Надзейка павінен быў збіраць пра іх інфармацыю і перадаваць яе КДБ. Агенцтва ўнутранай бяспекі Польшчы правярае, ці не спрабаваў затрыманы зарганізаваць правакацыі або скампраметаваць гэтых людзей. Патэнцыйных ягоных ахвяраў выклікаюць на допыты. Іх пытаюцца пра магчымыя пагрозы, шантажы або назіранне. Паводле інтэрнэт-парталу «Рэформ», Надзейка быў звязаны з беластоцкаю харугваю паспалітага рушэння. Цяпер яму інкрымінуюць удзел у працы замежнай выведкі супраць Польшчы ды перадачы звестак беларускім спецслужбам. Жніво ў Беларусі падыходзіць да фінішу. Ужо 10-й дзень запар Мінсельгазхарч рапартуе, што прыбралі 99% збожжа. А што ж з абяцаннямі чыноўнікаў пра рэкордныя 11 мільёнаў тонаў? Ці спраўджваецца? Марыя Сысой разбіралася, ці была сёлетняя бітва за ўраджай паспяховую. 20 тысяч тоннаў збожжа разам з рапсам. Самыя свежыя звесткі Мінсельгазхарчу. Статыстыкі без рапсу пакуль не публікуюць, але звычайна яго каля 1 мільёну тоннаў. І ўсё адно не дацягваюць да прагнозу з ліпеньскай нарады пра уборачную. По заверению правительства, прогнозируемый валовый сбор зерна и зерновых культур в бункерном весе может составить около 11 миллионов тонн. То, что нам нужно. Што праўда выглядала на тое, што Лукашенко і сам не паверыў у такія лічбы. Короче, не знаете, не забалтывайте проблему. Вы над этим не думали, не знаете, ответить на это не можете. Я считаю, что мы 11 миллионов не получим,
исходя из всех факторов. Але апроч рапсу чыноўнікі збіраюцца дадаць да караваю яшчэ і кукурузу, якой, паводле Міністэрства сельскай гаспадаркі, сёлета пасеялі на 30% больш, чым летась. И якой аккурат планують собрать более за 2 миллиона тонн. Выйти на 10 миллионов. Он постоянно это повторял. А чиновники не способны не выйти на 10 миллионов, потому что колхозы не способны столько дать зерна и вообще продукции столько, сколько дают там условно частные фермеры. Поэтому и чиновники начали искать выходы. Яшчэ дасягненне ад Мінсельхазхарчу. Сярэдняя ўраджайнасць каля 40 цэнтнераў з гектара, супраць 34 летась. Для параўнання, ва ўзорных гаспадарках, калі верыць дзяржаўным медыям, бывае і 100. Например, Литва, которая в 3 раза меньше нас по площади, в 3 раза там меньше людей живет, а они 5-6 миллионов собирают. И там условия одни из самых худших в Европе, погодные условия, да? Там условия хуже, чем у нас, погодные. А у нас вечно кто-то мешает. Самая большая наша проблема то, что у нас колхозы. А если был бы хозяин на земле, я думаю, урожайность была бы у нас 2-3 раза выше. А вось валавы збор збожжавых з рапсам за апошнія 5 гадоў. То бок сёлета намалацілі менш, чым у 2024, 2022 і 2020. Марыя Сысой, Белсат. Беларусь і Расія абмяркоўваюць магчымасць адправіць на арбіту другую беларускую касманаўтку. Пра гэта паведаміў кіраўнік Раскосмасу Дмітрый Баканаў. Ён зазначыў, што бакі зацікаўленыя ў рэалізацыі гэтага праекту і, цытата, разглядаюць яго як частку саюзных праграмаў у космасе. Паводле Баканава гаворка пра 30гадовую Настасю Лянкову. Яна працуе хірургам у Менскім дзіцячым рэспубліканскім навукова-практычным цэнтры. Настася ўжо праходзіла падрыхтоўку да палёту ў космас і была дублёркаю першай беларускай касманаўткі Марыны Васілеўскай. Летась Васілеўская зрабілася першаю жанчынай з Беларусі, якая пабывала на міжнароднай касмічнай станцыі. Але шмат якія эксперты раскрытыкавалі палёт. Яго сімвалічны характар і кароткі час знаходжання на арбіце прывялі да таго, што Васілеўскую назвалі турысткай у космасе. Журавы ляцяць, але не на палесе, як у песні, а на поўдзень. Прапаную паглядзець відэа сацыяльных сетак, а на ім, уласна, развітанне гэтых птушак з Беларусі перад адлётам у вырай без каментара.